паглядзіце, з кім разам я вас вітаю. Правильно, з салодкай смачнай дынькай. Ой, як жа я люблю гэтую жоўценькую садавіну. І падобна не толькі я. У Туркмении нават адзначаюць дзень дыні. Уяўляеце? О, а мы таксама можем такое свято наладзіць. Так, што б такое цікавае придумаць? О, ёсць ідэя! Зладзім самы сапраўдны розыгрыш! Толькі вы пакуль аб гэтым нікому. Дамовіліся? Ну, ось і добра. Тады мне застаецца трохі пачараваць, а вам трохі пачакаць. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі! Ну, як бы вам? Я стараўся. Спадзяюся, і бусліку таксама спадабаецца, калі прыйдзе. Застаецца ўсяго толькі яго дачакацца. Топачка! Ау! Ой, прывітанне, сябры! А то б што, яшчэ няма? Эх, дамовіліся ж, а ён зноў спазняецца. Ой, а на ў няня Палінка, мусіць, падрыхтавала смачненькі пачастуначак. Ай! Сябры, вы гэта таксама чулі? Ці мне падалося? Чулі! Прывітанне ўсім! Няня Палінка, ратуй мяне, ратуй! Ад каго ратаваць, буслічак? Сама паглядзі. Ой, ты маеш на ўвазе дыньку? Дык гэта ж я для вас яе пакінула. Чуеш? Яна толькі прыкідваецца дыняй. А на самой справе гэта? А на самой справе гэта... Ай! Нейкая страшэнная істота. Ой-ой-ой. Салют усім, кажу! Прывітанне, хіба ж гэта страшэнная істота будзе? Я пра тое ж. А буслік давай крычаць, вішчаць. Просто я спужаўся. Ага, а ў страха вочы вялікія. Ага, мы гэта ўсе заўважылі. А я так стараўся. Ку-ку, ку-ку. І ты ведаеш, Топачка, і мы, гледачы, гэта ацанілі і ўзялі твою задуму сабе на заметку. Правда, сябры? Ну, калі так, добра. І такой дынькой нават шкада зараз частавацца. Шчыра кажучы, мне таксама. Ну, можа, тады яшчэ трохі з ёй пагуляем? А чаму не? Гэтая дынька зараз нам будзе загадваць летнія загадкі пра ўсякую розную садавіну. О, тое, што трэба. Добра, тады пачынаем. Слухайце уважліва, сябры мае, першая загадка. Круглы, як мячык, духмяны і смачны, салодкі матросік, скручаны хвосцік. Хто гэта? Так, трэба падумаць. Думайце. Так, круглы, як мячык, духмяны і смачны. Салодкі матросік, скручаны хвосцік. Ага. Што? Дык гэта ж кавун. Правильно, Топа, кавун, такі ж смачны, духмяны, як наша дынька. Адзіной. Чакай, радавацца, яшчэ не канец. Ідзем далей. Загадка другая. Чырвоныя і кіслыя, на балоце расцем, пад снегам даспяваем, у роце песенькі спяваем. Хто такія? Так. Так. Чырвоныя і кіслыя. Ага. На балоце расцем. Пад снегам даспяваем, у роце спяваем. Зразумела ж, гэта ягады журавіны. Малайчына, буслічак, гэта вельмі карысная ягада журавіны. Можа, і карысная, але бывае кіслая. І лік у нас становіцца 1-1. Тады слухайце апошнюю загадку, пераможную. Ага. Слухаем уважліва, дынька. Сукенка чырвоная, а сэрцайка белае. Пра што гэта я? Так, сукенка чырвоная. А сэрцайка белае. Так, гэта ж маліна! Так, ладно,
правильно, это ягодка малина, вельми смачная, духмяная. Ой, да того ж и моя любимая. Вядомый факт. Факт вядомый, а пераможца не? А я вам скажу, перамагло сяброўства. А якая лепшая ўзнагарода для лепшых сяброў? Цікавы мультфільм. Правильно, глядзім, сябры мае. Глядзім. Дякуй табе, няня Палінка, і за цікавы мультфільм. І за цікавы вечар. Няма за што, звяртайцеся. А зараз, мае даражэнькія, Памятаем, чысціць зубкі. Так. Мыць тварыкі і лапкі. і адпачываць у ложачкі. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай ночы, сябры. І салодкіх вам сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.